9 хлопчыкаў і 9 дзяўчынак. Вось такі гендерны парытэт. Усе 18 немаўлят, які з'явіліся на свет у дзень маці у абласным перинатальным цэнтры, адчуваюць сябе добра, набіраюць вагу і рыхтуюцца да выпіскі. Дамоў яны паедуць з падарункамі. Дзеці, которые родились в день мам, наверное, не особенные дети, потому что это же и праздник религиозный, это покрова Пресвятой Богородицы. Я думаю, что наши ребятишки все будут под покровом Господним. Якраз у дзень маці Ганна Міхалоўска нарадзіла сваё 5-е дзіця. Пакуль дачушка Вікторыя спакойна спіць на руках самага блізкага чалавека, і матуля шчыра дзеліцца сваёй простай жаночай радасцю. Доченька весам 4,456 сантиметру. Как-то вот так вот немножко на пару дней раньше, нежданно. Решила такі праздник. У перинатальным цэнтры яна адна з 4 шматдзетных матуль, які нарадзілі дзетак 14 кастрычніка. У гэты ж дзень яшчэ ў 4 шматдзетных роды прымалі ў Грозненскай бальніцы хуткай дапамогі. Прадстаўнікі ад улады, якія наведаліся ў госці павіншаваць матуль, заахвошваюць. Вялікія сем'і знаходзяцца пад асаблівай апекай дзяржавы. Оказывается, всесторонняя поддержка многодетным семьям. Это и родительский капитал в размере 10 тысяч долларов. Это и удостоверение многодетной семьи, которое дает многие льготы семьям. Потом очередь нуждающихся в получении жилья становится многодетная семья первой по очереди за получением жилья. Если 4 детей, там практически бесплатная квартира получается. А вось Катерина Бодвич только марыць об великой сям'і. У минулую пятницу на свет з'явілася и першая дашушка. Пока еще она была в животике, с мужем думали уже даже про второго, что одна не то, один ребеночек, поэтому как там будет дальше, говорят. Поживете, увидите. У агульнай колькасці 8 дзетак з'явіліся на свет у дзень маці у Гродзенскай бальніцы хуткай дапамогі. 6 хлопчыкаў і 2 дзяўчынкі. Шчаслівых матуль прыйшлі павіншаваць прадстаўнікі ад улады, таксама ўдзельніцы Беларускага саюза жанчын. Прыйшлі, безумоўна, не з пустымі рукамі. Яны прынеслі першыя падарункі для нованароджаных. І пасля выпіскі новых членаў сям'і працягнуць адорваць іх родныя і блізкія людзі.